У выніку катастрофы па апошнім звестку загінулі 10 чалавек, каля 100 пасажыраў. На праймерах у Нью-Гэмпшыры лідзіруюць Трамп і Сандерс. Сярод кандыдатаў у прэзідэнты ад рэспубліканскай партыі мільярдэр Дональд Трамп набраў 34% галасоў. На першым месцы на праймерах сярод кандыдатаў ад дэмакратычнай партыі Берні Сандерс, у яго 56% падтрымкі. Экс-дзяржсакратар США Хілары Клінтон на другім месцы 42% галасоў. На завершение выпуска поведомлений синоптиков. Сегодня в Беларуси прогнозуется облачная Yo te quiero, yo me muero por tu amor. Siboney, en tu boca la miel puso su dulzor. Siboney, yo te quiero, yo me muero por tu amor. Siboney, en tu boca la miel puso su dulzor. Ven aquí. Siboney de mi sueño, si no hay es la quiera de mi voz. Сегодня по Беларуси прогнозуется облачное с прояснениями надворья. Переважно по заходней полове короткочасовые дожди. Ветер паўднёвы 7-12 метров за секунду, на большей части территории порывами до 15-20 метров. Температура повітря днем от 3 до 8 градусов тепла, по паўднёвым заходе до плюс 10-12. У областных центрах сегодня днем. В Витебску, Гомеле и Могилеве плюс 3-5. Гродне 6-8, Бресте 8-10 тепла. У Минску днем плюс 5-7, магчымы невялікі кароткачасовы дождь. Ветер паўднёвы 7-12 метров за секунду, порывами до 15-20 метров. Атмосферный тиск будет падать. А зараз у столицы плюс 2, ветер паўднёва-усходні умераны, тиск цяпла 32 мм ртутнага слупка, адносна вільготнасць 93%. Информация для метеоадчувальных людей. На працягу сённяшняга дня будуць адзначацца невялікія магнітныя хваляванні. Радиоанонсы и презентации, онлайн-конференции и подробный расклад передач. Круглосуточное вещание у режиме реального часу, электронные формы для віншавання и многое іншее на сайте Першого национального канала. No se pierda por entre de mi canto de cristal. Oye el eco de mi canto de cristal. No se pierda por entre
Вітаю слухачоў першага нацыянальнага канала беларускага радыё. Асаблівасці беларускага клімату, атмасферныя з'явы, уплыў надвор'я на жыццядзейнасць чалавека. Пра гэта і многае іншае у штодзённай пазнавальнай праграме пра надвор'е і не толькі.